На памылках ніхто не вучыцца, таму вайна Расіі супраць НАТО амаль непазбежная. Ядравая ж зброя ў Беларусі зусім не проста так, а ёсць вялікая рызыка, што будзе ужытая, кажа вядомы амерыканскі гісторык Юрый Фельштінскі ў інтэрв'ю выданню «Рэформ». А таксама дадае, што Беларусь усё ж будзе незалежнай, толькі вось пытанне, якім коштам і коштам колькіх ахвяраў. Вітаю ў аб'ектыве. Сергей Падсасонны, а далей выданне. Залатое зерне, мыта еўразвязу на збожжа і алеі з Беларусі ды Расіі. 95 еўраў за тонну. Импортировать зерно из Беларуси и России в Евросоюз, это, по-моему, не соответствует реалиям, и мы должны перекрыть эти пути. Гандляры ў святыні ці пачым вера. Свята Елисаветинскі манастыр стаўся бізнес-імперіяй. Новае расследаванне бюро. Монастыр подманывае, кажа неправду, маніпулюе, вядзе вот эту подвойную бухгалтерію. Увага! Зборы. Рэжым спраўджвае боегатоўнасць. У вайсковыя часткі прывезлі каля 5000 чалавек са стратамі, заробкаў і адразу з ваенкаматаў без папярэджванняў. Задаволеныя не ўсе. Сборы же должны плачиваться не ниже средней заработной платы. Хороший вопрос на самом деле, но тут нюансик, а какой именно средней заработной платы? В обед принесли повестку, завтра утром он уехал с вещами. А на пачатак удар па збожжы і алейных культурах з Беларусі ды Расіі. Еўракамісія рыхтуе высокае экспартнае мыта. Гэта змаганне за ўласнага фермера, а той выступае супраць увозу пшаніцы з Украіны. Ці удар па беларускім і расейскім зерні дапаможа? Вялікае пытанне, але дакладна будзе адчувальны для Менску ды Масквы. Юля Цяльпок. Расійскае і беларускае збожжа можа страціць канкурэнтаздольнасць на рынку еўразвязу. Згодна з крыніцамі Financial Times, Еўракамісія ўсё ж уздыме экспартнае мыта на расійскую пшаніцу да 95 еўраў за тону. Гэта прывядзе да росту коштаў прынамсі на 50% і рэзка скароціць попыт. Таксама плануецца ўсталяваць 50% мыты на насенне алейных культур і прадукты іх перапрацоўвання. З такімі коштамі будзе складана ўтрымацца на рынку. А яшчэ летась Масква выручыла больш за 2 мільярды еўраў з продажу збожжа, што ўдвая больш, чымся ў 22 годзе, калі Пуцін развязаў поўнамаштабную вайну. Тады Расія заявіла пра небывалы ўраджай і пачала нарошчваць продажы. Тады ж і спадарожнікавыя камеры фіксавалі сістэматычнае абкраданне расійскімі нападнікамі украінскіх фермерскіх гаспадарак. Это вопрос действительно такой чистоплотности, скажем так, потому что мы видели ограничения, скажем, для украинской агропродукции до полномасштабной войны и во время полномасштабной войны. Беларусь таксама падвоіла прыбыткі ў валюце ад продажу збожжа. Напрыклад, на польскім рынку зарабіла летась 229 тысячаў еўра супраць 132 у 2022 годзе. Беларускія пастаўкі ў ЕС збожжа нязначныя. Тым не менш, ёсць іншыя культуры, якія актыўна пастаўляюцца на рынак еўразвяза з Беларусі. Гэта, напрыклад, рапс, а дакладней прадукты яго перапрацоўкі, рапсавы алей і рапсавы жмых. Напрыклад, Беларусь экспартуе больш за 270 тысяч тонн рапсавага алею штогод. У 2021 годзе, калі Белстат яшчэ публікаваў статыстыку, Беларусь зарабіла 420 мільёнаў долараў на экспарце рапсавага алею. Больш, чым на пастаўках за мяжу драўняна-стружкавых пліт ці пластмасавай тары. Найбольш набывалі краіны еўразвязу. Літва на амаль 36 мільёнаў долараў. За ёй Латвія і Данія. Ніжэй у дзясятцы пакупнікоў таксама Нідерланды, Эстонія, Нямецчына. Што зменіцца на рынку, калі Еўракамісія увядзе абмежаванні? На самом-то деле это мало повлияет на рынки. Это консенсус многих трейдеров, многих аналитиков, многих экономистов. Дело в том, что экспорт российской агропродукции – это небольшие объемы, это 2-3 от силы процента от, собственно, импорта ЕС. Частковае ці поўнае спыненне гандлю з Менскам і Масквой ініцыявалі Чэхія, Польшча і краіны Балты. Гэта адбывалася на фоне пратэстаў фермераў, якія патрабавалі спыніць плынь у еўразвяз зерня перадусім з Украіны.
Кіеў пастаўляе ў еўразвяз у 10 разоў больш зерня, чым транспартуюць Расія і Беларусь. Еўрадэпутат з Літвы Пятрас Аўштравічу скажа, што Украіна некалі стане чальцом еўразвязу, таму да ейнага збожжа на рынку трэба прызвычайвацца. Лучше бы, значит, компенсировать закрытием каналов попадания белорусского и российского зерна на европейский рынок. Для меня это как бы хорошее соотношение или, скажем так, определенная компенсация возросшего экспорта из Украины в Евросоюз. Краінам еўразвязу хапае сваіх збожжавых і алейных культур. Тым не менш, застаецца ніша для імпарту. Лідаруе Украіна з цаною на збожжа на 40% ніжэйшай за сярэднюю на глобальным рынку. Фермеры краінаў усходняй Еўропы, што не набываюць збожжа, б'юць у званы. Яно трапляе на рынок і стварае непасільную канкурэнцыю. Польскія фермеры таксама не вераць, што санкцыі супраць Расіі і Беларусі кампенсуюць страты. На заўтра запланаваныя пратэсты з блакаваннем сотні участкаў транзітных дарог. Юлія Цяльпук, Белсат. А цяпер Бруссель і 11-я сесія парламенцкай асамблеі Еўранест, арганізацыя, якая аб'ядноўвае еўразвяз і яго ўсходнееўрапейскіх партнёраў. Ужо на месцы і Святлана Ціханаўская, абраная прэзідэнтка, выступіць на асноўнай панельнай дыскусіі, ды правядзе двухбаковая працоўная сустрэча. Буду казаць пра нашых палітвязняў, як дапамагчы ім, як дапамагчы вызваліць нашых людзей з турмаў. Але што важна, вось ведаеце, беларусы вельмі шмат чуюць пра негатыў, пра санкцыі, пра нейкія забароны, а беларусам вельмі важна чуць і пазітыўную агенду. Вельмі важна чуць, чаму Беларусь, што Беларусю перш за ўсё чакаюць у еўрапейскай сям'і і тое, што еўрапарламентары таксама кажуць, што вы нам патрэбны. Святлана Ціханаўская выступіць у Брусселі на форуме ЭЛДІ, прысвечаным тэмам абароны, энергетычнай бяспекі і ўмацаванню дэмакратыі. Таксама беларуская лідарка адкрые выставу, прысвечаную палітзняволенаму праваабаронцу і нобелеўскаму лаўрэату Алесю Бяляцкаму, ды наведае спектакль беларускага свабоднага тэатру. А цяпер пытанне, што калі лічыць галасы на выбарах, вынік ніколі невядомы. Андрэй Ягораў перамог і застанецца спікерам каардынацыйнай рады па ўрэгуляванні палітычнага крызісу. Гэта стала вядома па выніках галасавання, якое прайшло ў дэмакратычным протапарламенце. Кандыдатуру Андрэя Ягорава падтрымалі больш як палова чальцоў рады. Сваю пасаду ён захавае да 25 траўня, калі маюць адбыцца выбары трэцяга складу каардынацыйнай рады. Зацверджанае палажэнне пра выбары ўжо скіравалі Святлане Ціханаўскай, якая ўзначальвае аб'яднаны пераходны кабінет. Раней палітык заявіў, што хацеў бы, цытата, «давесці справу ў арганізацыі выбараў да канца». Пост віцэ-спікеру зойме блогерка Вольга Павук. І да іншай тэмы. Музыкі, журналіст, лава падсудных. Іх паяднаў палітычны пераслед. Справу журналіста Ігара Карнея пачаў разглядаць Менскі гарадскі суд. Падтрымаць зняволенага журналіста да будынку суда прыйшлі дыпламаты шэрагу заходніх краінаў. А вось у судзе Кастрычніцкага раёну сталіцы пачалі судзіць удзельнікаў гурта «Нізкіс». Падрабязней Ірына Драфейчук. Чарговы суд над журналістам. 6 гадоў калоніі пагражае Ігару Карнею. Ягоную справу пачынае разглядаць у Менскім гарадскім судзе Сергей Кацар. Дыпламаты еўразвязу і некалькіх еўрапейскіх краінаў каля будынку суда выказалі салідарнасць з Ігарам Карнеем, і ўжо традыцыйна да іх чапляліся прапагандысты. Женщина, вы так красиво улыбаетесь. Просто с очень красивым выражением лица стоит молча около здания суда. Какой основной ваш посыл сегодняшнего здесь присутствия? Ігар Карней вядомы як трэвел-блогер, аўтар тэкстаў пра культурна-гістарычную спадчыну Беларусі. Апошнія гады ён працаваў на радыё «Свабода» до пазбаўлення акрэдытацыі. Перад гэтым былі іншыя выданні. Ігар Карней – чалавек з вялізным досведам, з вялізным бэкграўндам ведаў і журналіст, які заўсёды імкнуўся паглыбіцца ў сітуацыю, паглыбіцца
у матэрыял. За кратамі Ігар Карней з ліпеня мінулага года. Пры затрыманні ў яго ў дома ўчынілі ператрус, забралі камп'ютары і тэлефоны. Спачатку арыштавалі на 10 сотняў, потым распачалі крымінальную справу. 56-гадовага журналіста абвінавачваюць у нібыта ўдзеле ў экстрэмісцкім фармаванні. Улады працягваюць рэпрэсаваць не толькі рэшткі тых журналістаў, якія засталіся і спрабуюць працягваць нейкую працу. Здаецца, в Беларусі это зараз практычна немагчыма. Але і людзей, якія калісьці раней працавалі на незалежныя медыа, калісьці здымалі нейкія матэрыялы альбо траплялі пад рэпрэсіі в сувязі з сваёй працай на медыа. Сёння ж у суде Кастрычніцкага району Менску пачаўся працэс над 3 удзельнікамі гурта «Нискис». Никто никого душить за творчество не будет. Такого никогда не было в нашей новейшей истории и никогда не будет. Так заяўляў Лукашенко неўзабаве пасля арышту музыкаў. Сюжэт пра затрыманне разам з гэтак званымі пакаяннымі відэа Александра Ільіна, Сергея Кульшы і Дмітрия Халяўкіна паказвалі ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання, схлусіўшы пры гэтым, што музыкі нібыта выехалі з Беларусі, а потым вярнуліся. Насамрэч, за мяжой у Варшаве жыве толькі Леонид Несцярук. Ім цікава, каб гэта былі нейкія заўважныя постаці, бо тэрор мусіць тэрарызаваць, казаць усім астатнім, што глядзіце, вось што з вамі будзе. Калі вы там не пакаецеся, не прыйдзеце з прабачэннямі і так далей. Гурт «Нискис», заснаваны ў 2008 годзе ў Магілёве, выпусціў 5 студыйных альбомаў. Музыкі актыўна займаліся канцэртавай дзейнасцю, шмат гастралявалі. За час свайго існавання з 2008 году менавіта яны станавіліся вельмі частымі хэдлайнерамі самых буйных беларускіх рок-фэстаў, што ў Бабруйску, што ў Лідзе, што ў Браславе, і сапраўды іх ведалі, падтрымлівалі і падпявалі іхнія песні проста тысячныя натоўпы. У 2020 годзе песня «Правілы» сталася адным з гімнаў паслявыбарчых пратэстаў, а ў кліпе на песню музыкі выкарысталі здымкі аднаго з маршаў на праспекце Незалежнасці ў Менску. Калі паглядзець зноў жа тыя відэа, якія здымалі сілавікі ўжо з затрыманымі музыкамі «Нискис», то там было бачна, яны прасілі наспяваць гэтую песню «Правілы». То бок песня стала галоўным трыгерам, можна быць, нагодай для іх арышту. Удзельнікаў гурта «Нискис» вінавацяць у нібыта арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак альбо актыўным удзеле ў іх. Справу разглядае Алена Жывіца. Музыкам пагражае да 5 гадоў зняволення. Ірына Дарафейчук, Белсад. Апошнім часам расейцы ў памежных з Украінай тэрыторыях адчуваюць тое, што ўкраінцы цягам 2 гадоў. Чыноўнікі дэкларуюць, што сітуацыя пад кантролем, але з Белгародскай вобласці эвакуююць каля 9 тысяч дзяцей. Паводле губернатара Вячаслава Гладкова, у іншыя рэгіёны дзяцей вывезуць нібыта праз абстрэлы з боку ЗСУ. А ваенны аналітык Ян Матвеяў звязвае эвакуацыю з ціскам жыхароў на мясцовыя ўлады. Их просто забыли, на них все наплевали, их бомбят, обстреливают, атакуют, а никто ими не занимается. И вот сейчас они начинают хоть что-то делать, я имею в виду местные власти. Естественно, эвакуации детей недостаточно, это уже хоть что-то, но этого, очевидно, недостаточно, остаются же и остальные мирные жители. У першай палове сакавіка атакі на Белгародскую вобласць пачасціліся. Рэгіён моцна абстрэльваецца. Акрамя таго, пра рэйды ў Белгародскую вобласць заяўлялі ў сваіх сацыяльных сетках расейскія добраахвотнікі, якія ваююць на баку Украіны. Легіён Свабода Расеі, расійскі добраахвотніцкі корпус і сібірскі батальён. Уже некалькі дзён яны вядуць баі на расейскай тэрыторыі. Падтрымлівая расійскую вайну супраць Украіны, выступае за рускі мір, а цяпер ізноў у цэнтры ўвагі. Гаворка пра Свята-Елісаветінскі манастыр, які стаўся бізнес-імперыяй, шэрымі схемамі, махінацыямі і падманам. Новае расследаванне бюро медыа не пакідае сухой ніткі на далёкім ад духоўнасці месцы. Ірына Юр'ева.
Свято-Елисаветинский манастыр у Менску недоплачивае ў бюджэт за сваіх працаўнікоў. Схему падвойнай бухгалтэрыі бюро медыа павялі ўласныя крыніцы. Кожнаму працаўніку афіцыйна налічаюць толькі 15% заробку. Астатнія выдаюць у канвертах. Духоўнік манастыра протаіерэй Андрэй Лемяшонак чорныя заробкі адмаўляе. Вот от вас уж ходили люди из монастыря, и они говорили, что мы тут неправильно рассчитываете людей, которые работают. В общем, всячески пытались меня уловить. У документах чорныя заробкі манастыр афармляе як, цытата, «дабрачынныя ахвяраванні за царкоўны послуг». Усе свае прыбыткі абіцель таксама маскуе пад такія добраахвотныя ўзносы, бо з гэтых грошай не трэба плаціць падаткаў. Аднак журналісты-расследавальнікі высветлілі, як усё выглядае насамрэч. Условно, ты приходишь в монастырь, да, там тебе оказали какую-то услугу, например, там отпели родственника, да, и ты там по доброте душевной дал сам какие-то средства, которые ты посчитал нужным отдать в данный момент, да. Там идет история совсем иная, то есть изначально до того, как тебе окажут услугу, с тебя просят фиксированное пожертвование. За амаль 25 гадоў існавання манастыр дарос да маштабаў праваслаўнага холдынгу. Прынамсі, у яго структуру ўваходзяць 12 святыняў, дзясяткі царкоўных лавак, майстэрняў, паломніцкі да асветніцкі цэнтры, гурткі. Апроч таго, манастыр валодае 7 камерцыйнымі юрыдычнымі асобамі ў Беларусі і Расіі. Паводле мадэратаркі групы «Хрысціянская візія» Наталлі Васілевіч, агулам царква і бізнес могуць спалучацца. Але церквы павінны быць не горш за бізнес у тым, як яны арганізуюць атрыманне гэтых грошай, некую вытворчасць. Яны павінны быць лепш за бізнес. Яны павінны быць не проста такім узорным бізнесам, яны павінны мець высокую сацыяльную адказнасць. Таму павінна быць усё празрыста, быць зразумела, колькі грошай зарабляецца, колькі грошай траціцца, каб не было ніякіх злоўжыванняў. Пытанне выклікае і асоба Андрэя Лемяшонка. Пасля 2020 года ён актыўна ўвайшоў у медыйнае поле. Перыядычна дае інтэрв'ю прапагандысцкім медыям, але часцей выступае з казаннямі і размовамі на YouTube-канале манастыра. Прынамсі, публічна падтрымлівае Лукашэнку. Вы знаете, я посмотрел на него, это личность. Падтрымаў Лемяшонак і расійскае ўварванне ва Украіну ў лютым 2022 года. До того, как началась эта операция, а именно эта операция по удалению тех раковых клеток, которые уже на теле России, Святой Руси. Асаблівую увагу журналісты-расследавальнікі звярнулі на адукацыйныя праекты установы. Гэта прыватная школа з праваслаўным ухілам «Іхвіс» і рух «Арляняты». В рамках как раз-таки работы монастыря с несовершеннолетними наблюдается очень пугающая тенденция. Там появляются какие-то уроки родиноведения, очень много патриотизма, очень много вот этого вот нарратива провоенного, да, то есть чувствуется вот этот вот флёр, что, по сути, белорусских детей учат любить российскую родину и как будто бы к чему-то готовят. Да таго ж, Свято-Елисаветинский манастыр працягвае збіраць ахвяраванні і дасылаць дапамогу на акупаваны Донбас. А манашкі ў Менску ладзяць імпрэзы з расійскімі трыкалорамі і літарамі Z. Ірына Юр'ева, Белсат. А тым часам без папярэджанняў адразу з ваенкаматаў ды са стратай заробкаў беларусаў вязуць на вайсковыя зборы. Усяго каля 5000 чалавек. Мінабароны назвала гэта завяршэннем пастаўкі асабістага складу. Спраўджваюць боегатоўнасць. Ваеннаабавязаныя правядуць шэраг вучэнняў, трэнавання, у тым ліку з баявымі стрэльбамі. Беларусы ж у сваіх сацыяльных сетках выказваюць абурэнне. Я говорю, подожди, у тебя зарплата 2000, а тебе заплатили 800 рублей, то есть 1200 ты потерял. Они говорят, ну, он такой говорит, ну да. Я говорю, а ты узнавал почему? Он говорит, да. Говорит, узнал. Говорят, ты же 21 день пробыл, а не полный месяц. Ну, получи, распишись за это, типа. Я говорю, круто, то есть у тебя 2 детей. Непонятная на самом деле ситуация, чтобы людей забирать вот так на сборы, блин, раз позвонили, и ты уже едешь, блин. Наводит на определенные мысли это все, друзья. У нас очень маленький ребенок, нам только 7 месяцев. Я не вижу необходимости. У нас нету военного никакого положения, чтобы моего мужа забирали сейчас на сборы.
Змяняем тэму. Трагічная навіна з-за акіяну не стала вядомага беларускага хакеіста Константина Кальцова. Яму было 42 гады. Паводле паліцыі Майамі разглядаецца версія самагубства, бо мужчына нібыта скочыў з балкона. Пры гэтым вядома, што Константин прыляцеў у Майамі, каб падтрымаць на тэнісным турніры сваю дзяўчыну, другую ракетку свету Арыну Сабаленко. Апошнія гады Константин Кальцоў працаваў асістэнтам галоўнага трэнера ва ў фінскім клубе «Салават Юлаев». Тут, у 2011-м, ён дабіўся самага вялікага поспеху ў кар'еры гульца. Стаў уладальнікам Кубка Гагарына. На афіцыйным сайце каманды смутак і спачуванні. Заўзятары «Салавата Юлаева» прыносяць кветкі да Уфа-арэны на знак ушанавання памяці беларускага адмыслоўца. Самаадданны гулец, перспектыўны трэнер. Зусім нядаўна мы сустракаліся з ім на Кубку Першага каналу, дзе ён ачольваў зборную Беларусі. Пад кіраўніцтвам Кальцова беларусы паказалі яскравы, цікавы хакей. Гуляць з імі было непроста і вельмі цікава. Мае найглыбачэйшыя спачуванні. Сваю прафесійную кар'еру Константин пачаў у 1998 годзе ў складзе менскага юнацтва. Затым былі расейскія «Северсталь», «Металлург», «Спартак». У заакіянскай кар'еры ён выступаў за клуб НХЛ «Питтсбург Пенгвинс». Меня сегодня тоже с утра как огорошили, да, потому что я его вот же видел, только что играла Салават с трактором, я смотрел какую-то игру, смотрю, Костя там на лавочке ходит, да, говорит, я вообще в шоке, конечно, никак не думал, да, что так будет. З 2006 до 2016 Кальцоў выступаў у кантынентальнай хакейнай лізе за «Салават Юлаев», «Атлант», «Акбарс» і «Менская Дынамо». Таксама ён удзельнічаў у 10 дарослых чэмпіянатах свету. У 2 алімпіядах быў капітанам зборнай Беларусі. Да гэтага часу не магу гэтага зразумець. Салей, Цыпа, цяпер і Косця. Гэта нейкае вар'яцтва. Кальцоў быў вельмі добры і вясёлы чалавек. Гэта 100%. Вялікі гулец. Не шмат каму з беларусаў давялося пагуляць на такім узроўні. Трэнерскую кар'еру Кальцоў распачаў у 2017-м, калі стаў працаваць асістэнтам галоўнага коўча ў менскім «Дынамо». Затым ужо была самастойная работа настаўнікам у «Берасці» і «Дынамо» з Маладзечна. А ў 2021-м Константин зноў адправіўся ў расійскі ваяж, дзе месцам прыпынку сталі «Спартак» і да апошняга «Салават Юлаев». Костя такой парень-то еще, он такой добросовестный, всегда, да, никакой не подлый, ничего там, никаких там у него, он что думал, то говорил, да, никаких там ничего не крутил, не вертел, никогда, да. Работал всегда так хорошо, да, без всяких претензий. Апошнія гады Константин быў у дачыненнях з беларускай тэнісісткай Арынай Сабаленкай. Іхны раман актыўна абмяркоўваўся ў прэсе і фанацкім асяроддзі. Былі і тыя, хто рабіў акцэнт на вялікай розніцы ва ўзросце. Кагосьці бянтэжыла расстанне мужчыны з былой жонкай Юліяй, якая засталася з 3 сынамі. Не магу падабраць словаў, каб апісаць страту. Константин Яўгеневіч – легенда ўсяго беларускага хакею і цудоўны чалавек. Спачуванні ўсім родным і блізкім. Зямля пухам. Кальцоў збіраўся падтрымаць сваю сяброўку на тэнісным турніры ў Майамі, які павінен стартаваць у сераду 20 сакавіка. Паводле арганізатараў, Арына Сабаленко ўжо знялася з гэтых спаборніцтваў. Незадоўга да ягонай смерці паведамлялася, што Кальцоў мае ўзначаліць «Менскае Дынамо» і зборную Беларусі. Самое важное, да, была помощь партнерам. Да. Мы сегодня играли настоящая команда, бились, ложились под шайбу, помогали друг другу. Поэтому... Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсад. Працягваем. Падавалася б, было учора. 18 гадоў пасля 3-х прэзідэнцкіх выбараў і пачатку пратэстаў на Кастрычніцкай плошчы ў Менску быў нацыянальны ўздым і надзея. Але драматычны фінал з крывавым разгонам і зачысткай. Аднак тыя падзеі упісаныя назаўжды ў найноўшую гісторыю Беларусі. Ян Федарович. У 2006-м Кірылу было 18, хлопец нядаўна скончыў школу, а 19 сакавіка ён узяў удзел у сваіх першых выбарах прэзідэнта. Абвяшчэнне вынікаў ён сустрэў на Кастрычніцкай плошчы. Я думаю, што кожны, хто быў у той дзень на Кастрычніцкай плошчы, памятае, як нейкі хлопец улез на аўтобус сотку і праехаў з нашым сцягам уздоўж усей плошчы. Ну, па шчырасці, я быў яшчэ, можна сказаць, дзіцём, вось, і такі юнацкі максімалізм нам здавалася на той момант, што вось мы зараз пераможам насамрэч. Канкурентамі Лукашэнкі на тых выбарах былі кандыдат ад аб'яднаных дэмакратычных сілаў Александр Мілінкевіч, а таксама Александр Казулян ад партыі «Грамада» і кандыдат-спойлер з ЛДПБ Сергей Гайдукевіч.
Калі мы распачыналі кампанію, мы верылі, што у нас ёсць шанец, потому што мы адчувалі настрой грамадства і так далей. Але можа, вот, ведаеце, як это ёсць вот, сярод дэмакратаў у Беларусі, што мы ўсё ж такі кантанчым збольшага сярод сваіх, сярод блізкіх па духу, блізкіх па пазіцыі. І нам здаецца, што ну вот большасць за нас. Згодна з цэнтрвыбаркамам, Лукашенко атрымаў чарговую элегантную перамогу, набраўшы амаль 83% галасоў. Змусілі, прымушалі, увесь час фальсіфікавалі, потым аб'явілі свае лічбы. Мы смяемся над гэтымі лічбамі. Агулам на плошчы ў першы дзень сабраліся 20-30 тысяч пратэстоўцаў. Праз дзень там паўстала намётавае мястэчка. Што праўда, тады пратэсты шырокага падтрымання ў грамадстве не атрымалі. Тая павестка, якую прапаноўвалі дэмакратычныя сілы ці апазіцыя, як тады ўсё ж такі сябе называлі кандыдаты ў прэзідэнта, яна не была так блізка грамадству, ці была бліжэйша больш вузкай частцы грамадства. Гэта тычылася і меседжаў еўрапейскасці, адзінай беларускай мовы, палітычных свабодаў. А ў ноч на 24 сакавіка намётавае мястэчка на Кастрычніцкай плошчы жорстка зліквідавалі амапаўцы. Пратэст здушылі, пратэстоўцаў кінулі на Акрэсціна. Аднак да рэпрэсіяў цяперашняга ўзроўню тады не дайшло. Грамадства у тым памеры, у якім тады яно было прадстаўлена на вуліцах Менска, не было гатова трымаць той адпор. І таму мне падаецца, што проста рэжым, па-першае, бачыў гэта як прапарцыйны адказ, а па-другое, яшчэ для рэжыма тады была важная міжнародная рэпутацыя. Кірыл таксама адседзеў 10 сотняў на Акрэсціна, а па выхадзе, як і некаторыя іншыя студэнты, удзельнікі пратэстаў, выехаў у Польшчу паводле праграмы Кастуся Каліноўскага. Ён стала жыве там цягам вось ужо 18 гадоў. На той момант нам казалася, што перамога на нашым баку, але вось калі ўжо мінула некалькі гадоў і чалавек пасталеў і паглядзеў ужо на ўсё гэта з іншай перспектывы, то было зразумела, што проста грамадства было не гатовае. Нават цяжка сказаць, яно ў дадзены момант гатовае. За межамі Беларусі апынуўся таксама Александр Міленкевіч. Ён, як і дзясяткі тысяч беларусаў, вымушана выехаў з роднай краіны пасля пачатку палітычнага тэрору ў 2020-м. Ян Федарович, Белсат. Белсат застаецца з вами, нашыя гледачы, аднак усіх нас чакаюць перамены. Змена кіраўніцтва і скарачэнне бюджэту, ды пытанне, у якім кірунку будзе развівацца наш канал, ды як будзе змяняцца. А таксама чаму беларускія незалежныя медыі губляюць падтрыманне на захадзе. Пра гэта ў інтэрв'ю выканальніка абавязкаў дырэктара Белсату Алексея Дзекавіцкага. Вашай увазе фрагмент. Я успрымаю гэты крызісны, можна сказаць, момант, як таксама шанец дзеля таго, каб крыху разварушыць у пэўным сэнсе закасцінелую вось нашу гэтую нават сетку вяшчання. Частка праграм, напэўна, патрабуе таго, каб зрабіць іх больш свежымі. Ад часткі трэба адмовіцца, і ўвогуле я маю намер прыцягнуць як мага больш творчых таких асяродкаў, творчых людзей, которые зараз мы ведаем, яны раней не маглі, допустим, супрацоўнічаць з Белсатам, таму што былі ў Беларусі, а зараз пераважная большасць гэтых людзей у эміграцыі.